Якія новыя законы спатрэбіліся Лукашэнку? Чаго хоча муж ягонай прэс-сакратаркі, а таксама, што вядома пра трагедыю пасля сустрэчы з беларускімі сілавікамі? Вітаем, сябры! Гэта наша Ніва, і зараз мы ўсё вам раскажам. Пакуль Лукашенко святкуе нядаўна прыдуманы дзень народнага адзінства, дэпутаты ўжо зрабілі яму падарунак. І гэта вельмі патрэбны яму закон. Гаворка ідзе пра чарговыя змены ў беларускі крымінальны кодэкс. Самае цікавае там гэта клопат пра Лукашэнку пенсіянера і яго блізкіх. Для гэтага будзе створаны спецыяльны артыкул пра гвалт ці пагрозу гвалту ў дачыненні да былога прэзідэнта і членаў яго сям'і. Пакаранне за такое будзе жорсткім, ад 3 до 8 гадоў калоніі. Акрамя таго, пазнака пра былога кіраўніка краіны дадаецца і ў артыкулы пра паклёп і абразу прэзідэнта. Робіцца гэта для таго, каб нават калі Лукашенко старэйшы адыдзе ад улады, сілавікі маглі працягваць саджаць людзей за любы рэзкі ці надта крытычны каментар у бок галоўнага беларускага пенсіянера. Карацей, гэта чарговы знак, што Лукашенко паціху, але рыхтуе свой сыход. Праўда, калі ён адбудзецца, яснасці няма. Да выбараў 25-го года засталося не больш за 9 месяцаў, а сам Лукашенко толькі напускае туману. То намякае на магчымасць пераемніка, то дае зразумець, што на яшчэ адзін тэрмін хоча захаваць сваю ўладу. Таксама ў новым законапраекце пашыраецца колькасць крымінальных артыкулаў, па якіх будуць караць нават тады, калі злачынства адбылося за межамі Беларусі. Цяпер у гэты спіс дададуць артыкулы пра паклёп і абразу Лукашэнкі, дыскрэдытацыю Беларусі і гэтак далей. Карацей кажучы, усё тое, чым карыстаюцца сілавікі для расправы над апанентамі ўлады. І логіка тут простая: заткнуць рот тым, хто не маўчыць, але каго не могуць злавіць і пасадзіць. Цяпер, калі чалавек эміграваў і напісаў не той каментар за мяжы, то яго будзе чакаць крымінал, завочны суд і канфіскацыя маёмасці на радзіме. Адна з мэтаў гэтых новаўвядзенняў, каб за мяжы гучала менш галасоў напярэдадні і падчас наступных прэзідэнцкіх выбараў. Прасцей кажучы, і наступіць на горла апанентам і палегчыць працу сілавікам. Гэтыя змены дэпутаты ўжо прынялі ў першым чытанні. Дзікая гісторыя адбылася ў Лунінцы. Там мужчына здзейсніў самагубства пасля допыту ў сілавікоў. Пра гэтае здарэнне піша выданне «Медыапалесе» са спасылкай на свае крыніцы. Па іх інфармацыі, мужчына працаваў трактарыстам на адным з мясцовых прадпрыемстваў. На працы яго абвінавацілі ў крадзяжы паліва, і ў выніку мужчына прызнаўся і гатовы быў кампенсаваць кошт выкрадзенага. Але ж пра інцыдэнт паведамілі сілавікам, і трактарыста выклікалі на допыт у аддзел па барацьбе з эканамічнымі злачынствамі. Што канкрэтна адбылося на тым допыце і чым ён скончыўся, пакуль інфармацыі няма. Таксама невядома, ці завялі на мужчыну крымінальную справу, але дадому трактарыст не вярнуўся. Проста ў сваім гаражы ён пайшоў на страшны крок. У нас ёсць цікавы інсайт. Ці памятаеце вы гэтыя словы Лукашэнкі? Крутят, вертят. Вот китайцы Лукашенко заставили, чтобы он смягчил политику в отношении Польши. С Китаем мы не обсуждали даже эти темы. Никогда Си Цзиньпин, зная меня, никогда не скажет, что ты там с Польшей что-то сделай. Китайцы умные, руководители и люди из спецслужб, они знают, в чем причина. Но главное, вот я вам клянусь, мы никогда эту тему с Китаем не обсуждали. Дык вось аказалася, што гэтая заява хлусня. Насамрэч, Кітай усё ж прасіў Беларусь нармалізаваць адносіны з Польшай. Пра гэта нам стала вядома ад крыніцы блізкай да беларускіх дыпламатычных колаў. Праўда, якім чынам перадалі просьбу і ў якой канкрэтна фармулёўцы яна гучала, мы пакуль не ведаем. Але ў любым выпадку, калі так званы ўсходні старэйшы брат прама перадае свае пажаданні, то гэта сігнал для Лукашэнкі вельмі непрыемны, калі не сказаць трывожны, і наступны крок цяпер якраз за беларускім бокам. Ну а што да клятва ў Лукашэнкі, то гэта стандартны для яго рытарычны прыём. Лукашенко также шчыра кляўся, што не фальсіфікаваў беларускія выбары ці што не ведаў пра планы Расіі пачаць поўнамаштабную вайну супраць Украіны. У Романа Пратасевіча новая кар'ера. Учора Лукашенко падпісаў указ аб памілаванні яшчэ 37 палітычных вязняў. Але цікава тут тое, што імёны вызваленых агучваліся не прапагандысцкім тэлеканалам ці газетамі, а зрабіў гэта Роман Пратасевіч у сваім тэлеграм-канале на 1000 чалавек. Учора ён апублікаваў імёны 5 чалавек. Сёння яшчэ 10. Асобы астатніх абяцае выкласці пазней. І гэта на самай справе адметная гісторыя, бо той тэлеграм-канал Пратасевічу стварылі
яшчэ ў 21 годзе, калі ён пайшоў на супрацоўніцтва з сілавікамі. Але ж такое ўражанне, што на той момант улады так і не вырашылі, як яго выкарыстоўваць. Бо ў 21 годзе на канале Рамана выйшла ўсяго 5 допісаў, у 22-м 12. Сярод іх былі спробы няеглай праўладнай аналітыкі і ухвалення зменаў у Канстытуцыю, а таксама допісы пра праблемы на захадзе. Сёлета кантэнту стала яшчэ менш. Пару разоў рэкламаваліся YouTube-стрымы Рамана, якія таксама ніхто не глядзеў. Ну і ўсё. Але ж у верасні канал раптам ажыў. Спачатку там з'явілася падрабязная фотасправаздача з падарожжа Пратасевіча ў Дубай, а цяпер вось публікуюцца імёны памілаваных палітвязняў. Падобна, што лукашэнкаўцы ўсё ж вырашылі даць Раману другі шанец і ўсё ж будуць ляпіць з яго прапагандыста. Пра гэта таксама ўскосна сведчаць і словы Пратасевіча, што ён вырашыў аднавіцца на журфаку БДУ і ўсё ж давучыцца ў ім завочна. Што такое журфак БДУ ў сённяшняй Беларусі, тлумачыць, напэўна, нікому не трэба. Ну і зразумела, чаму тады імёны палітвязняў публікуюцца па частках, бо робіцца гэта тупа для таго, каб прыцягнуць дадатковую увагу да канала Пратасевіча. Праўда, на тэлебачанне хлопца пакуль не пусцяць. Усё ж телек застаецца для ўладаў свяшчэннай каровай, але ж у Тэлеграм і YouTube, калі ласка. Таму самы знакаміты зваршчык Беларусі цяпер усё часцей з'яўляецца ў стрымах самых адыёзных прапагандыстаў і, падобна, ужо і сам цалкам гатовы уступіць у іх шэрагі. Напружанасць паміж Беларусю і заходнімі суседзямі працягвае нарастаць. Часам праблемы сапраўдныя, а часам, на шчасце, не. Сёння з'явіліся трывожныя паведамленні, што з беларускага боку на тэрыторыю Латвіі заляцеў невядомы аб'ект. Адбылося гэта раніцай, і па трывозе нават падымаліся самалёты-знішчальнікі НАТО. Выглядала сур'ёзна, тым больш, што зусім нядаўна, 7 верасня, на тэрыторыю Латвіі залятаў расійскі беспілотнік «Шахет», які таксама меркавана ішоў з тэрыторыі Беларусі. Але ў тым выпадку «Шахет» проста упаў сам, а яго баявая частка, на шчасце, не выбухнула. У гэтым жа разе ўсё скончылася не страшна, а наадварот смешна, бо загадкавы аб'ект, дзеля якога падымаліся знішчальнікі, аказаўся ўсяго толькі статкам птушак. Днямі стала вядома пра знікненне грамадзяніна Латвіі, які паехаў у Беларусь на сваёй машыне. Мужчына проста перастаў выходзіць на сувязь, пасля чаго яго сваякам пазванілі невядомыя з беларускага нумара і сказалі, што латвійца затрымала міліцыя. Праўда, звязацца з гэтым нумарам паўторна сваякам мужчыны не ўдалося, а афіцыйная інфармацыя ад беларускіх памежнікаў не паступала. Тэлефон самога зніклага латвійца з моманту затрымання застаецца адключаным. Цяпер жа з'явілася версія таго, што магло стаць прычынай цікавасці беларускіх сілавікоў да замежнага госця. Магчыма, мужчына паехаў у Беларусь у вось такой куртачцы з бел-чырвона-белым каўнерам і стаў ахвярай нервовай рэакцыі лукашэнкаўцаў на гэтае спалучэнне колераў. Сёння у Беларусі пачаў працу новы прапагандысцкі тэлеканал, які назвалі «Першы інфармацыйны». Калі коратка, то гэта новая цацка для Лукашэнкі, які рыхтуецца да выбараў 25-го года і свята верыць у моц сваёй прапаганды, асабліва тэлевізійнай. Новы інфармацыйны канал – гэта прапагандысцкая пародыя на Еўраньюз і іншыя падобныя праекты. Канал будзе вяшчаць кругласуткава з выпускамі навінаў кожную гадзіну, але ж астатні эфір будзе забіты тымі ж перадачамі, якія і так выходзяць на іншых каналах. Гэта праўладныя сюжэты Ксеніі Лебедзевай, выпускі «Зоны X», «Панарамы», ну і гэтак далей. Карацей, абяцалі сенсацыю і унікальны канал, а на выхадзе атрымалі наспех злепленую кампіляцыю з іншай бэтэшнай прадукцыі. І гэта не дзіўна, бо запуск новага праекта даўно анансаваўся менавіта 17 верасня, у новае лукашэнкаўскае свята. Таму прыйшлося рабіць як звычайна і выконваць каманду, не думаючы пра якасць. Але ж кіраўніка белтэлерадыёкампаніі Івана Эйсманта такія хібы не бянтэжаць, а наадварот. Ён цяпер абяцае яшчэ адзін мегапраект. Ён кажа, што ў планах БТ запусціць яшчэ адзін новы канал, гэтым разам на англійскай мове. Калі гэта адбудзецца, муж Наталі Эйсман пакуль не агучвае, але як гэта будзе выглядаць, можна ўявіць ужо цяпер. Мякка кажучы, BBC і CNN палохацца канкурэнцыі дакладна не варта. Дыпламат Лукашэнкі ставіць умовы, але ёсць нюанс. Па словах пасла Беларусі ў Швейцарыі Александра Ганевіча, Беларусь гатовая прыняць удзел у саміце наконт міра ва ўкраіне толькі пры адной умове, калі сярод удзельнікаў будзе Расія. Аргументы дзіўныя. Цытата. Толькі мы і Расійская Федэрацыя разумеем, што адбываецца там, таму што мы славянскія народы і нам больш зразумелыя па-чалавечы тыя працэсы, якія там ідуць. Канец цытаты. Але ж пасол Ганевіч не улічыў адзін даволі важны момант. Пакуль што на саміт, які пройдзе ў лістападзе, Беларусь увогуле ніхто не клікаў.
Новая страшная забаўка сілавікоў. Набліжаны да губазік тэлеграм-канал пахваліўся, што затрымалі дваіх хлопцаў, які ў 20-м годзе выходзілі на мітынгі. На той момант абодвум было ўсяго па 17 гадоў. Цяпер сілавікі схапілі маладзёнаў, прымусілі каяцца на відэа, а пасля адпусцілі. Нібыта з нагоды Дня народнага адзінства губазікаўцы вырашылі пашкадаваць юнакоў і замест крыміналкі выпісалі ім толькі папярэджанне. Расійскага турыста знайшлі нежывым у Глыбоцкім раёне. 68-гадовы мужчына з Петербурга адпачываў у беларускім санаторна-курортным комплексе Пліса. У дзень 16 верасня жонка раптам убачыла цела мужа ў мясцовым возеры. Калі яго дасталі, то проста канстатавалі смерць. Цяпер у справе разбіраюцца эксперты і следчыя, але па папярэдняй версіі крыміналу тут няма. Прычынай бяды сталі праблемы з сэрцам. Памёр Олег Попоў. Чалавек, чые малюнкі вы дакладна бачылі хаця б адзін раз. Попоў быў вядомым карыкатурыстам і ілюстратарам. Супрацоўнічаў як з незалежнымі, так і з лукашэнкаўскімі выданнямі. Гэта былі «Вячэрні Мінск», «Мінская праўда», «Народная газета», часопіс «Вожык» і шмат іншых. Попоў сканаў у Мінску на 70-м годзе жыцця. Страшнае ДТЗ адбылося ў Ляхавіцкім раёне. Там мужчына не справіўся са сваім аўтамабілем, з'ехаў з трасы ў кювет і, перакуліўшыся, урэзаўся ў дрэва. Вынік трагічны. Загінуў і сам кіроўца, і адзін з яго пасажыраў. Іншы пасажыр з траўмамі дастаўлены ў бальніцу. Зноў пенсіянеры, зноў неверагодныя сумы грошай і зноў махляры. Цяпер ахвярай стала пенсіянерка з Віцебска, якую развялі па стандартнай схеме. Званок, паведамленне, што ўнучка трапіла ў аварыю і каб яе не пасадзілі, трэба хуценька заплаціць круглую суму. У выніку бабуля аддала кур'еру махляроў больш за 100 000 рублёў. Кур'ер павёз грошы ў Маскву, дзе і перадаў іх сваім куратарам. Але пакуль ён быў у так званай камандзіроўцы, справай занялася міліцыя, і па вяртанні ў Беларусь мужчыну затрымалі. Цяпер яго будуць судзіць за махлярства ў асабліва буйным памеры, а пакаранне за такое да 10 гадоў калоніі. Пад Лідай спілавалі сасну, якая расла яшчэ з 18 стагоддзя. Прычым, мяркуючы па пні, дрэва было цалкам жывое і здаровае. Акружнасць ствала спілаванай сасны складала 412 сантыметраў. Яе дакладны ўзрост 300 гадоў. У 20-м годзе яна была рэкамендаваная да аховы ў статусе батанічнага помніка прыроды Беларусі. Але чаму раптам знішчылі дрэва, незразумела. Яно расло на могілках і, магчыма, такім чынам вырашылі вызваліць месца пад чарговае пахаванне. Вось такія навіны аўторка. Падпісывайцеся на канал, стаўце лайкі альбо дызлайкі і выказвайце заўвагі ў каментарах. І, канешне, чытайце нашу Ніву, глядзіце нашу Ніву і любіце Беларусь. Да сустрэчы заўтра.